Усім добры вечар, сябры. Яшчэ адзін тыдзень эміграцыі прайшоў для тых, хто з'ехаў з краіны. Яшчэ адзін тыдзень прайшоў для тых, хто застаўся ў Беларусі. Кожны з нас гэтым тыднем нёс свой крыж. І сёння мы абсудзім гэтыя, скажем так, нюансы, навіны, што адбывалася на мінулым тыдні з Ксюшай Пляшковай. Ксюша, прывітанне. Вітання. Як Э, справы на гэтым Перад тыдні? перад тым, як мы пачнем, Ксюша, давай звярнемся да нашых гледачоў. Як там у нас з гукам? Сябры, напішыце, калі ласка, таму што, як заўсёды вы ж ведаеце дзеда, то бок мяне, я, бывает, падтупліваю, таму што падтупліваю. Так, ну што, я уже столькі накідалі каментароў, што можна ўжо проста пачынаць працу з чатам. Сябры, вітаем. Вітаем всех. Ну что, нормалёво слышно? Все, Ксюш, давай тогда начинаем. Как у тебя прошел тыдзень, акрамя таго, што ты бачыла на ўласныя вочы прэзідэнта Швейцарыі, як у цябе ўвогуле настрой, што там здарылася ў швейцарскай эміграцыі, як ты сама? На гэтым тыдні ўсё цудоўна. Сёння ў мяне пачалася вельмі смешна раніца. Я праснулася ад таго, якую казку пабачыла, але мы яе пазней абсудзім троху. Вось. Усё добра, пакуль на мяне ніякія міграцыйныя службоўцы не прыйшлі па мяне, таму добра. Добра, тады мы пачнем з самай актуальнай навіны, самая, якая зараз імкліва распрастраняецца па соцсеткам нашых дэмсілаў. Сарян. Гэта, канешне же, канферэнцыя «Новая Беларусь». «Новая Беларусь», яна ўжо праводзіцца там нейкі чацвёрты раз. Вось, зноў, значыцца, туды прыедзе маса прыстасаванцаў, маса народу, каб паразмаўляць о судьбах Беларусі. Ну, насамрэч, да якой гэтыя людзі маюць, я лічу, вельмі такое малое дачыненне. Вось, і цікава, чаму яны будуць аб гэтым разважаць. Я нагадаю, Ксю, што координацыйную раду, напрыклад, абрала ўсяго 2113 чалавек. Што ты думаеш наконт гэтай падзеі, якая парве інфапрастору незалежных у ваўскосцях СМІ на наступным тыдні? Я думаю, што будуць гэтую падзею назіраць онлайн не больш за чалавек 50, з іх 10 з ГУПОПіку, 10 з КДБ і 10, не ведаю, хтосьці случайна, выпадкова нажаў кнопку і так глядзеў. Ксюша, я вымушаны цябе перабіць, ты пачынаеш адразу як маргінал на маргінальным канале. То бок ты заходзіш з нейкай з другаснага боку. То бок мы же абмяркоўваем падзеі Беларусі, а гэта, няхай так сабе, як мы думаем, але ўсё-таки давай гэта абмяркоўваць з кропкі гледжання, нібыта мы сур'ёзныя, хаця бы на ўзроўні гэтых рэформаў, там вось гэтых, да, што там, навошта сразу іх как бы з практычнай стараны. З практычнага боку там не будзе, як заўсёды, нічога вырашана. Адзін раз было тое, што яны аб'явілі пра стварэнне АПК, але ж у гэтым годзе, я думаю, яны скажуць, як яны там маюць нейкае дачыненне да нейкіх там законаў ва ўкраіне. Больш ім нечага сказаць. За год не адбылося нічога не змянілася, нейкі круглы стол яны плануюць, але ж гэта ў адрыве ад таго, што адбываецца ў Беларусі ўвогуле. Ну вось прыдворны спадар Баркоўскі заявіў, што сёлетняя канферэнцыя «Новая Беларусь» будзе вельмі адметнай, бо ставяцца вельмі
Вострые пытанні, тут мне хочацца ржаць. Зараз мы ставім іх бескампрамісна адносна саміх сабе. Сябры, вось я вам ставлю, значит, на экран вывожу, значит, расписание 2 дзён. Ну, давайте почитаем. Вот что мне бросается: перерыв на обед, так, кофе и нетворкинг, значит, вступительное слово Светланы Тихановской, приветствие участниц и участниц, открытие конференции. Вот. Открытие дня 9 Павел Латушко будет уже приветствовать, значит, этих людей, которые... О, видеообращение от Сурвилы. О, это, конечно, да, уважаемая белоруска. Вось, Беларусь як лабаратория авторитарных режимов. Ответственность, права человека, безопасность. Блин. Ну, непонятно, а как могут повплывать на безопасность белорусов Латушка и те люди, которые тут находятся? Постлукашенковская Беларусь. Реформы, перспективы, видение будущего. Ну, Ксюша, ну это прикольно, да? Люди, которые, яны что, думают, что яны туды заедуць у Беларусі, будуць рабіць рэформы? Мы уже бачылі ваши рэформы тут, як вы бессправаздачна жывяце. И что, вы думаете, так вам будзе надалей фарціць? Ксюша, Именно то, что гэтыя люди самі з постлукашэнкаўскай эпохі. Шмат хто з іх. А хто ўвогуле гэты, як яго фамілія, прозвішча? Павел, а это ж ён был по культуры. Яны разам на культуры Так, там. але хто ён быў до таго, як ён папаў у гэтую тусовку? Ну, слухай, блин, ну честно, я нават не ведаю. Мне, конечно, сорамна, что я не сачу за такими вядомымі людьми. Марковскі, но ён давно прышпіліўся да культуры і разам з Так. Алінай Коўшык, там яшчэ был такой Бутчук или, ну, тоже прыязджаў ён, блин, забыл яго прозвішча. Сорі, сябры, сорі. Вось, ну что яшчэ? Будзе церемония будет награждений, это тоже цікава. Церемония награждений. Панель «Сделать невозможно. Медиа, аудитория, исследования». А может, Трамп сделал невозможное. Слухай, а я вот не понял, сайт как бы типа рубанул по СМИ, а все ровно у нашей Нивки, напрыклад, у них павелічэнне год ад году ідзе уліванняў. Я гэта паказваў, і штогод усё больш і больш. Можа, гэта нейкая такая недаставерная інфармацыя для нас? Цікава версія. Але мне падаецца, у іх вельмі шмат кофе-брейкаў. Яны будуць... Гэта ж не адзін чалавек выступае ўвогуле. Навошта столькі кофе-брейкаў? Я разумею, калі гэта адзін чалавек, які вядзе ўсё, але ж у іх шмат людзей і кофе-брейк за кофе-брейкам. Хто за это плаціць? Мне вельмі цікава заўсёды. Ну, как бы да. Ну, сябры, вернемся все ж таки до майго визиту на конференцию. Мне вось 27 ліпеня написали, что шановны спадар Сергей, даже подкрэслілі жирным, что мы, на жаль, не можем вас запросить, бо няма месцаў, да? Вось. І бачце, чацверг 30, да, у Светланы выходзіць. Яны везде гэта посцяць, што запрашаюць усіх на канферэнцыю, трэба запоўніць форму. Сябры, у форме там, значыцца, трэба уносіць асабістыя дадзеныя ў гэтую форму. Разумееце? І калі там няма месцаў, ну, напрыклад, для мяне, то навошта тады дэмсілы заклікаюць людзей аставляць свае дадзеныя і клічуць туды людзей. То бок, чтоб как мага больш людзей далі свае персанальныя дадзеныя. Ну, я гэта так успрымаю, Ксюша, ну, сур'ёзна. Калі няма месцаў, Я не так? разумею, як гэта працуе ўвогуле. Навошта, калі вы кажаце, што у вас няма месцаў, пасля гэтага ўвогуле публічыць нешта, гэтую форму. Гэта нейкае дзіўнае. Але ж паглядзім, колькі людзей будзе ў зале. Не-не-не, Ксюша, я все ж таки, дай мне, пожалуйста, отказ, как моя коллега, да? А так а навошта, если они мне адмовілі і працягваюць заклікаць людзей і збіраюць асабістыя дадзеныя, то бок, ну, понимаешь, да? Я ведаю, Так, что я... ім патрэбна як мага больш асабістых дадзеных усіх, усей дыаспоры, я не ведаю, можа, збіраюць нейкую базу дадзеных.
Я не ведаю. Таму што я, напрыклад, атрымаў запрашэнне ад Алены Жаркевіч. Ей прыйшло запрашэнне на канферэнцыю, але яна не выязная з Украіны у дадзены момант. Мне Ціхановскі, ну я не ведаю, гэта Ціхановскі чи не, ну чалавек з аватаркай, значит, Тихановского в Фейсбуке и подписанный Сергей Леонидович Тихановский мне писал, говорит, едь вместо меня. Я кажу, слухай, Сяржук, дай-ка голосом мне. Ну, каб я бачыў, што гэта я з табой размаўляю. Вось, ну, ён голосам мне не даў. Вось, ну, то бок месцы Нейкі развод. ёсць. І мне яшчэ пазваніў сябра, кажа, бачыў, што ты ў Фейсбуке размясціў, што цябе не хочуць там бачыць. Ён кажа, маёй жонкі пастаянна прыходзіць. Мы ніколі не ездзім, бо пастаянна прыходзіць, а яна ўвогуле не актывістка, ніхто. Вось, ну, я думаю, што Алена Жаркевіч сказала, што яна пытанне вырашыць, каб я паехаў туды замест яе, бо ж яе не будзе. Вось, так што, а ты не збіраешься, Ксюш, ехаць туды? Не, Ну, тебе ніколі далёка, не збіралася і не збіраюся. тебе не оплатится, да? Нет, ніхто мне не аплачвае гэта, і мне не вельмі цікава, калі шчыра, на гэта марнаваць час. Калі я хачу паглядзець, я гляджу гэта на 2х і пераматываю толькі цікавыя моманты. Траціць Послухай, цэлыя выходныя то на есть гэта. ты на гэта, значит, час не хочаш марнаваць, а я павінен ехаць і рабіць для нас абоіх этот эфір. То бок это, што Ну, ты... калі б я была стрымерам, я бы пайшла менавіта стрыміць і пасля гэтага відос рабіць. Але ж як прыватная асоба, гэта зусім не цікава, як мне Не, падаецца. не, Туды трэба ехаць, каб... стрыміць яны не дадуць па польскаму заканадаўству. Тыя, хто выкупаюць залу, яны дазваляюць стрыміць. То бок яны скажуць Петрухіну, напрыклад, ну, мне і не трэба, мне трэба задаць пытанне. Там же спадар Лябедзька, ён запрашаў на івэнты, вось, і мне вельмі цікавы, ну, івэнт самы галоўны, гэта пра празрыстасць дзейнасці дэмсілаў, таму што гэтае пытанне хвалюе шмат людзей, і таму я думаю, што яно важнае. Ну, у прынцыпе, мне яшчэ людзі пішуць, што там трэба запытацца ад людзей, што трэба, якія пытанні каму задаць. Ну, я, канешне, гэта зраблю. Калі туды пападу. Калі я туды не пападу, то я буду працаваць как блогер на вуліцы, і мяне там можна будзе прывезці мне кубачак кавы туды ці булачку, я там буду стаяць 2 дні, так разлічваю, ну і будзем адтуль. Дзе будзе праходзіць, ведаеш? Пакуль я не ведаю, но гэта будзе ў Варшаве. Я разумею, што ў Варшаве. Вось, так што, сябры, тут, дарэчы, даволі цікавы момант, да, вот, значыць, з тым, што не хочуць мяне там бачыць, і как бы для мяне ён, ну, можа быць. Можа, месцоў няма. Вось, і вось глядзіце, які збор цікавы. Дарэчы, подписывайтесь, сябры, на мой телеграм-канал, подписывайтесь на телеграм-каналы Ксюшы, яны ёсць зараз у апісанні да відэа, вельмі шмат у яе інфармацыі больш, яна больш часу прысвячае, у мяне менш, но калі у мяне прарывае, ну, у апошнія дні меня просто бомбанула, я не ведаю чаму, я как стаў там страшыць там, ось, пісаў, і вось, дарэчы, цікавы збор, да? Ну, настолько быць ахеревшымі, ну, сорі за мой французскі, што у іх, блядь, на канференцыю грошы ёсць, на канференцыю, а вот на марш надо сабраць. На канференцыю грошы ёсць, а дапамагці людзям, да, ну, напрыклад, паставіць таму же Кравчуку пратэз, да, или там даделать зубы, кому они не доделали, у них грошаў няма. Ну, наконт гэтага мы яшчэ сёння поговорим. Они вообще могли в офисе не поехать пожрать паэлью в Мексике, да, и все, и было бы им там, тому ж Лебедьке 3000 он бы дал бы просто, чтобы сказать, ребята, давайте в Вильнюсе, в Варшаве зрабіце вещи. Вот. Я думаю, Гэта не тут... цікава, а навошта ім грошы на марш, калі вось, калі я жыла ў Вільні амаль 1,5 гады, у нас кожны тыдзень былі маршы, і іх арганізоўвалі бескаштоўна неяк валантэры, усе там валантэрамі былі, і на 9, ну, толькі сцэну прадастаўлялі, наколькі я ведаю, нейкае аборудаванне, і ўсё.
На што там грошы? Я не разумею. Там паліцыі не трэба плаціць, таму што гэта арганізоўвае НГОшкі. Каму? На што грошы збіраюцца? А нейкая справаздача будзе калі-небудзь, хоць калі-небудзь у гэтым жыцці, пасля вось на што вы збіраеце? Вось канкрэтна, колькі каштуе, якая пазіцыя? Ну, так же патрэбна быць, толькі тады грошы людзі могуць данаціць. Але калі ты кажаш, мне патрэбна на 25 тысяч, навошта? Каву папіць недзе ў Ніцы, я не ведаю. Ну вось, да, кавы попить. Кавы попить, кстати, да. Это бы не помешало. Давай почитаем комментарии, которые пишут нам, уже довольно шмат написали. Очень длинный коммент Климсержа. Ну, смысл такой, что хоть Света ничего не решает, это не освобождает ее от ответственности за участие в схематозе по распилу. Да, цалкам згодны, калі толькі яны будуць адказваць цалкам невядома. І самае галоўнае, што яны робяць гэта разам з еўрапейскімі партнерамі. Вот што самае как бы крыўднае. Если раньше я, напрыклад, думал, что европейцы не ведаюць, как памятаеце, да не, Лукашенко не ведае, это я тоже так думал про европейцев, очень сильно расчараваны у гэтым, таму што еўрапейцы разам карацей света і яе сябры, гэта іх таксама іх інструмент, іхні сродак для існавання. Как палітвязні сродак існавання для Светы і друзей, то Светлана і яе друзья сродак існавання, маё меркаванне, ураджання для заходніх партнеров. Да, можно получать бабло из воздуха. Так, Максим Исаев. Праца на карысць Лукашенка відавочная. Пятрухін малайца разам з міцерам Дракерам, з Шышадай Віталькам супраць беларушчыны за Луку. Блин, кривовато написано, я не понял, это то ли ирония. Ну, у любым выпадку, дзякуй за коммент. Ставим подобайки, ширим эфир. Дзякуй, Василина дбае увесь час. Вось интересно, официально с 2020 года Евросоюз выделил более 200 миллионов евро, США около 140 миллионов евро на поддержку гражданского общества независимых СМИ, что суммарно превышает 300 миллионов долларов. Да, и хотелось бы, конечно, побачить справаздачы, но вы ж бачыце, на как яны просто стаяць груддзю, як на амбразуры стаяць. Цікава, што еўрапейцы таксама гэтую справаздачу не вельмі хочуць выдаваць. Да, и европейцам, оказывается, пофиг тыя грошы, которые Мельникова увезла, то бок нічога не ўзбудзілі, нічога не вядома, типа, ну взяла там, что там те 100 тысяч, да? Что там те 100 тысяч или 150? Хотя я думаю, конечно, что она увезла значна больш. Як расследавання пасля гэтага павінна справа ўзбуджацца? Сколько людям перепало реально. Ну, мы просто про это часто говорим. Людям хотя бы можно было помочь тем, кто нуждается. И таким образом дапамога, яна б сплотила бы беларусаў и была б, ну, будавалась бы дыяспора, ну, насамрэч. Вось. И это вельмі істотна. Но им дыаспора не патрэбна, им не патрэбна рэальная сила. Им патрэбна, как и Лукашенко, каб мы были разрозненные, слабые и мыкались, и не займаліся палітыкай, не писали в Фейсбуке ад усталости, да? Не толькі палітыка, гэта яшчэ і пра бізнес. Дыяспора гэта калі нехта адкрывае нейкі бізнес і наймае сваіх, прыцягвае сваіх людзей, дапамагае сваім. Як працуюць увогуле вось нейкія арабские диаспоры, китайские и іншие. Еврейские, армянские. Еврейские, конечно. Вось. А мы такое не будуем, потому что калі ты маеш грошы, ты маеш нейкі ўплыў, і ніякая света ўжо будзе не патрэбна. Вось. Ну да, и это будет просто подкресливать яе никчемность и, ну, непотребность. Мероприятие не для белорусов и Беларуси, мероприятие для грантодателей. 100%. И я думаю, что менавіта таму им не хочется, каб там гучалі вострыя пытанні. Ну, напрыклад, ад мяне. А ў мяне пытанні уже нарыштаваны, яны вострыя і самае галоўнае па делу. Так, і там вельмі добры камент.
яшчэ ёсць крыху пазней асабістыя дадзены могуць збірацца, каб выкарыстоўваць іх як мёртвыя душы для справаздачы для тых ці іншых донараў. Гэта вельмі трапны камент. Мне кажется, што так, чым больш яны сабралі нейкіх людзей, якія ім далі дадзены, яны потым могуць сказаць, вось які інтарэс быў да нашай падзеі. Вось. Таму ім патрэбны людзі, які будуць гэтую форму адкрываць і запаўняць. Так, Ксюша, тут тебе идут комплименты, пригожий скарбик, Дзякую ты ўсім. красивая. Оксана, дзякуй за донат. Можа, месца ёсць, але не для ўсіх. Ну, слухайте, для мяне гэта таксама адзнака маёй дзейнасці. І сябры, я і там не на прыступках, а дзе-то можна будзе стаяць легальна, да, я і там нормально папрацую і спадзяюся, што хтосьці, может быть, ну, захоча мяне нешта спрасіць, хтосьці можа захоча нешта пра сябе распавесці наўпроставым эфіры. Вось, я там буду каля месца. Так, Сергей, как ты в прошлый раз? Да, буду стоять. Ну, если не пустят. Но я собираюсь войти внутрь, потому что там мне 3 места, я уже знаю, точно есть, ну, пустых. Вот. Да, Сергей, прости, вся надежда на тебя. Ты наш инфоцентр. Вот это да, вот это приемно, да. На вопрос, что офис финансируется исключительно западными грантодателями, но они не представляют интересы белорусов в Беларуси, Тихановская сказала, что на такие вопросы она отвечать не будет. Ну, а что ей отвечать? Как она ж не может прибивать своих спонсоров? Ну, это ж как бы так, ну, дикуха. Калі б яна была нормальным человеком, она сказала, все, сябры, мне просто не хочется в гэтым схематозе прымаць удзел, я не хочу, каб мяне беларусы проклянули. Ну, я бы так зрабіў бы, напрыклад. Ну, калі б мог, можа, там ей пісталет трымаюць у галавы. Ну, ад яе ж вельмі шмат залежыць. Ад не все гэтыя прыстасаванцы, лябедзькі, которые там яе падвадзілі і, магчыма, падвялі да літоўцаў, якія яе кранавалі. Яны ж усе з гэтага жывуць. Вось. І што ёй рабіць? Як чалавека, мне яе шкада. Она попала ў пераплёт, у такі моцны жыццёвы. Мне было шкада яе спачатку, але ж зараз я лічу, што 5 год немагчыма у гэтым усім прымаць удзел і быць чысценькай пухнатай і не разумець, у чым ты прымаць удзел і як людзі пакутаюць пра сваю дзейнасць у тым ліку. Таму нейкай жалобы да яе ў мяне не засталося, на жаль, на 6-й год. Василина, дзякуй за донат. Вот американцы трамписты меня падтрымліваюць. Я, дарэчы, заказал кепку Трампа, ну, на мерапрыемства. И я приду, кепки Трампа, сделай Америку снова сильной. Ну, ну, ты ж понимаешь, как бы мой посыл, я не скажу, что я там дико правы, но я таки вельмі правы, и Трампа шмат у чым падтрымліваю. Я была вельмі рада, калі ён победил, але ж тады мне все казалі, што ты сумасшедшая, але ж я ў сваім меркаванні лічу, што я была права і зараз падтрымліваю таксама Трампа, хаця не заўсёды з ім згодна. Ну, гэта не наш прэзідэнт. У нас ёсць вось прэзідэнтка, але ён вызваляе беларусаў, гэта самае галоўнае. А я скажу нашим дем-лидерам, что я собрал все ваши, где вы бэсцілі Трампа, что вы там про яго писали, а потым як вы стали яго хваліць, калі ён стаў прэзідэнтам. І гэта я потым, ну я ж пишу ему письма таксама, я пишу в адміністрацыю Трампа письма, распавядаю про наши дем-сілы на англійском языке, дзякуй ей штучная інтэлігенцыя. Сам бы я не агораў гэта. Ну, а мы ляцім далей. І, Ксюша, давай, распавядзі там пра прэзідэнта Швейцарыі. Ты казала, што тебе гэта вельмі уразіла. Ну, давай. Ты там была сама, давай. Сёння дзень Швейцарыі, там усіх, хто мае дачыненне да Швейцарыі, віншую. Вось. І я ўжо другі раз удзельнічаю в мерапрыемстве, дзе просто прыхожу, як удзельнічаю, просто прыхожу, і там нейкія людзі збіраюцца, і прэзідэнт выступае. Вось. Я калі быў 3 гады таму у нас іншы прэзідэнт Алан Берсе,
Зараз у нас ось на картинці якраз можна побачити звичайний чоловік, ён быў фермерам, рабіў віно, а зараз ён адзін із тими міністраў, і вось гэты год у нас Гіпер-Мелінг, ён з'яўляецца прэзідэнтам, і ён прыехаў у гарадок, які гранічыць, мяжуе з Лазанай, 3 кілометри ад моєї хати, і я прийшла туди, там було віно, просто усі пили. Тебе подобаются такие мероприемства, где вино и все пьют. Ладно, жартую. И все были добрые, никто не робив, все были вельми дружелюбные, никто ни на кого не агрывся, при гэтым ніхто быў з плакатамі, які былі супраць прэзідэнта. Усё было вельмі спакойна. У прэзідэнта ўвогуле я не бачыла ніякай ахраны. На входзе не было ніякага кантролю. Гэта ўвогуле пляцоўка, стадыён, на якім сабачнікі гуляюць, і калі ў 8 гадзін прыйшлі сабачнікі, глядзяць, але там мерапрыемства, они такія, трэба кудысьці яшчэ свае сабакі. То есть гэта звычайны двор, звычайная пляцоўка у нейкім спальніку, у гарадке на 21 тысячу насельніцтва, 21 тысяча. І прыязджалі цэлы прэзідэнт, яшчэ быў прэфект Лазаны, быў мэр горада Рэнэ і прэзідэнт кантону. Кантон гэта як штат тут. І вось гэты звычайны чалавек, ён выступіў, потым ён пайшоў фатаграфавацца спачатку для нейкай прэсы, потым з нейкімі людзьмі, але ж большую частку дзе спрабаваў фатаграфавацца з нейкім. Ён увогуле размаўляў вельмі доўга з жанчынамі, якія проста да яго падышлі. То есть, калі б у мяне быў вышэйшы ўзровень французскай, я б могла таксама да яго падысці і спакойна размаўляць з ім. Вось. І я такі чалавек, які не лезе ні да зорак, калі я на канцэртах нейкіх, і увогуле стаю ў старонкі заўсёды, але ж мне цікава назіраць, што гэта вельмі простыя людзі. Потым я пачаў піць віно з звычайнымі людзьмі і з нейкімі людзьмі, якія былі асабіста прыглашаны на гэтае мерапрыемства. Але ж да яго мог падысці хто угодна, задаць любое абсалютна пытанне. У яго была адна машына, і я не здзіўлюся, калі ў гэтай машыне ён быў сам вадзіцелем. Не здзіўлюся, таму што гэта была звычайная машина, і зацемнёныя стёкла толькі ззаді былі. І у параўнанні я памятаю, як паводзіла сябе Светлана. Я была з ёй на сустрэчах 3 разы. Я была на мітынгах на 9 августа, на Дзень волі, калі яна прымала ўдзел. І вось там выкіднікі лукашызм быў, там 5 ахоўнікаў, там 2 машины было. Это некая бздура, некий сюр, потому что тут президент 9-миллионной краины. 9 миллионов проживают в Швейцарии. Это увогуле на душу насельніцтва самая багатая краіна ў Еўропе. І у чалавека яму нечага апасацца. Не таму, што ў яго рэжым прыследуе нейкі там. Таксама, можа, ён каму дарогу перайшоў, тому што Швейцария багатая страна, і яна можа, не ведаю, кого-то таксама там обидела неяк. Але ж чалавек разумее, што ён робіць, і ён за свае словы адказвае, ён за свае справы адказвае. А вось наша апозіцыя ніколі такім вось не адрознівалася. І гэта другі раз, калі я бачу прэзідэнта, і першы раз было тое самае. Алан Берсе, наколькі я памятаю, ён у ПАСЕ зараз працуе, ці недзе там у Еўропе. Гэта вось былы прэзідэнт, ён двойчы быў прэзідэнтам па году, тут прэзідэнт па году, іх мяняюць як
носки, і гэта вельмі добра, таму што людзі разумеюць, што я звычайны фермер, я звычайны нехта, які выконвае часова функцыю, і увогуле гэтыя людзі, калі яны атрымоўваюць зарплату толькі за тыя дні, калі яны працуюць на краіну. А напрыклад, парламентарыі, яны калі не на паседжаннях, яны працуюць на звычайнай працы. І вось гэты прыклад неяк балюча мне робіць, таму што Беларусь нават не глядзіць у тую сторону, і у нас вось есть нейкая, я не ведаю, нам нужно как-то перед такими высокими чынамі неяк прыкланяцца, гэта же Светлана, гэта же Латушка, гэта же як зоркі яны ў нас. Але ж гэта звычайныя людзі, якія выконваюць свае абавязкі. Ну, зараз я специально для Лидии Ярмошиной подготовил скрин и для всех людей. Лидия Ярмошина плакала, калі убачила допіс Святланы на мінулым тыдні. Светлана написала: для міжнароднай супольнасці гэта доказ, што ў Беларусі ёсць альтэрнатыва дыктатуры. Для нас саміх гэта гарантыя таго, што рух працягваецца і людзі ўнутры краіны не засталіся адны. Вось. А вот эта вот фотка, холера, я плохо зрабіў скрин. Гэта фотка 24 года, дзе Светлана Тихановская назначила себя бессрочной нацыянальнай лідеркай. Вось, менавіта таму яе можна называць Светланай сінепалай. І хоць яна там кажа, што там ей гэта не цікава, я думаю, што гэта ўсё няпраўда. Ну і калі так, Лідія Ярмошина поплакала, давай зараз поплачем над Серегой Тихановским. Он почал, ну, по-моему, как бы, ну, я не доктор, конечно, но, в принципе, ён усё правильно робіць. Усё правильно робіць. Как этот был фильм «Битва престолов», и он там ходил по лесу, я згадал гэты фильм «Битва престолов», хороший лес американскі, вось, читает Вельмі сказки. прыгожы. Ну, як, паважаныя сябры, слухали вы яго сказку, стихі, можете подзяліцца сваімі. Гэта лепш, чым збіраць усё ж такі грошы на удар по рэжыму 200 000, гэта больш сумленна, да, і больш больш бяспечна, да, ну, потому что люди не будуць так злавацца, да. А то дайте ко мне 200 000, я сейчас сам... хотите, чтоб я сам все сделал? Ну и тогда. Ну, что ж Так, ты... я паглядзела гэтыя два відосы, які выклаў Сярога. Сёння я прачнулася раней, чым каву выпіла. Я як уключыла, я спачатку не разумела, я думала, што это ІІ. Вось, потым подумала, ну окей, я бы не палітыкай займаўся. Лепш стихі, але стихі на, конечно, расійскай мове, конечно же, питерского, колькі я памятаю, Блок, это питерскі паэт. Вось, казка ўвогуле прекрасная. Там такія цудоўныя рыфмы, як быць, любіць, і вось усё гэтым духе. Там казаў ён пра народзец, як Лукашенко, вось. І цікава, што карцінка вельмі прыгожая. Сярога, калі ты глядзіш, лес прыгожы, касцюм у цябе огонь. Але ж цікава, з'ёмка вельмі прафесійная, адкуль грошы. Вось. Ну, знаешь, гэта твоя прыватная справа, конечно. Я так само, ось як чалавек, который сядзіць в сваём офісе Еўраремонт, я заўсёды таксама думаю, што заўсёды гляжу тое самае. У меня пытанне, напрыклад, да таго ж Севярынца, да Сярогі, я сразу звяртаю увагу на апаратуру, абсталяванне, на святло, на аператара, таму што Паша ж не здымае сам сябе, стае там, включае там смартфон. Ось, і Сярожык, да, таксама з аператарам, все прафесійна. Ну, бізнесмен. Ну, ён же ведае, як падымаць народ. Вось, там пісалі мне
чтоб я взял у яго інтэрв'ю. Ну, не думаю, што ён будзе даваць інтэрв'ю, таму што калі ён даст інтэрв'ю, то он больше по такому казачнаму лесу наўрад ці будзе хадзіць, і ну, самі панімаеце, да? Вось. У прынцыпе, што можна сказаць? Ён там дарэчы, сябры, звярніце ўвагу, калі вам цікавы Сяргей, ён стаў вельмі шмат пісаць у соцсетках, адказваць на каментары, калі гэта, канешне, ён. Калі гэта, канешне, ён. Ну, я думаю, што падобна на яго, ну, я кажу, я папрасіў, каб ён голасам мне даў, ён не дал. Ну, как бы пытанняў да яго вельмі шмат, Сярога. І калі ты чуеш, ну, давай пагаварым. Ты ж любіў гэтыя простыя размовы з людзьмі. Распавядзеш, как ты зрабіў канал за год на 200 000. Твой сябра Шапараў казаў, што ты, калі ездзіў у Маскву, у Расею, прыязджаў з грашыма. Таксама цікава. Пра грошы за канапай распавядзеш. Ну, людзям жа цікава, як ты сидзеў. Ты ж для многіх быў легендай, а тебе слили, твоя, кстати, бывшая тебя и слила, вось, со сваімі дружкамі. Таму што, бачыш, яны ж ведаюць, што Ціхановскі гэта глыба, герой. Ну, і слілі цябе як гэтага. Шкада тебе, Сержик. Ну і шкада, што ты ходзіш гэтыя сказкі. Ты б хаця б па-беларуску іх чытаў бы там. Ну, вучы мову, паважай свой народ, ну. І перайдзі на мову, на Ён жа мове распавядаць. спрабаваў нават па-беларуску, і ён сам казаў, што Расія нам вораг, але ж нешта здарылася. Да. Да. Вельмі трапны камент, калі ты возьмеш у яго інтэрв'ю, ён будзе жыць у гэтым лесе. Ксюха, ты читай коммент, что ты смеешься, бо я не вижу, где ты читаешь. Это апошні коммент. Ну так, мне падаецца, калі Сярога прыйдзе да цябе, то гэта будзе яго апошні відос, які знят прафесійна. А яшчэ вельмі сумна мне, што Сярога ж абяцаў, што ён будзе ездзіць па дыяспарах, што ён купіць бусік і будзе ездзіць па дыяспарах, размаўляць з простым народам. Вось заехаў бы ён да Лазаны, я б з ім паразмаўляла. Нават на кавачак кубак да сябе пазвала. Вось. Паслухай, Ксю, Всё ён пісаў у каментарах, што калі вы ведаеце, што ў мяне ёсць кватэра, типа у Амерыкі все адкрыта, пакажыце, дакажыце. Ну, бля, ну такие как бы пытанні падымае, типа, да, что, а что, ты не в квартире живешь с детьми? Ты что, живешь в социальном приюте? Но мы ж ведаем, как бы, что не кинули тебе эти спонсоры лебедек, что Ён понятно. мае на ўвазе, што калі ў яго в собственнасці ёсць кватэра уласная, то, што ён здымае, таксама гэта больш, чым за $3,500. У Лос-Анджелесе ён жыве. Ну, в Лос-Анджелесе. Гэта табе не Техас. Гэта табе не Техас. Гэта тебе не гэтыя городки там, да, которые показывают хорошие режиссеры, которые забитые там, да, каких-нибудь штатов. Так, гэта не Юта, не Монтана. И это даже не Мэн, это Лос-Анджелес. Я туда скоро еду на языковые курсы. Шучу. Ксюша, ты... А я бы поверила, я вельмі Не-не-не. завершусь. Так, ладно, едем дальше. Сябры, так, почитали мы все комментары. Калі ты возьмешь яго в ён будзе жыць у гэтым лесе. Отмышленник. Даже стендапер, бачыш, как жартуе добра. Да, я будзе жыць у лесе. Так, ну что там у нас глядзіць 113 чалавек. Сябры, дзякуй, што вы... Пытанне ад віруса. Так у чым праблема договор аренды показаць, замазав адрес? Згодна. Ну, у меня няма, і как бы і траціць сілы на яго, ён уже как бы, ну, зусім не цікавы. Я разумею, я кажу, калі ён хоча нейкую кар'еру палітычную. Не, уже после этих сказок и этого рифмы с анусом, как бы, ну, может там. Он написал у комментарях, что типа американцы любят таких людей, як ён, тому зрабілі ему визу.
ну, такіх герояў, да, і он же там у гэтым вершы сказал, што яны там са светай героі, да? Ну, так я зразумеў? Так, Ну, то так, і бок, он ну, вельмі скромны чалавек. от скромности человек не помре, но реальные герои такую, в такую массакру попасть самим. И, ну ладно, ты-то со Светой, вы-то как бы свое взяли, у вас все нормально. И я думаю, что, Сярожик, я бы за кватэру в Лос-Анджелесе отседзеў бы и больше, чым 5 год. Не хочу обесценивать там твои пакуты. Я ведаю, что ты сядзеў вельмі цяжка, але згадзіся, да, сядзелі людзі не легчэй за табе і з рюкзачком прыехалі сюда, і зараз твоя жонка даже зубы ім не вставляюць, таму што твоя жонка, яе сябры па гэтым фондам шарсцяць, там невядома што робяць, да, і інвалідам адказваюць, у которых там пратэз надо рабіць. Понимаешь, Сяржук, а ты нормально ходишь там, бля, сказочки записываешь. Герой у натуры, у натуры. Вось. Ой, добрый коммент. Так и Лукашенко говорил, что у него ничего нет, мол, ищите, если найдете, то забирайте все. Вот-вот. У яго, можа, ёсць нейкая маёмасць, але ж яна можа аформлена быць на яго маці, свёкра і У так далей. Лос-Анджелесе, да? У Лос-Анджелесе, да? Конечно. Так, так можа, ён не адзін паехаў з двумя дзецьмі. Ну, не ведаем. Мгм. Паспорт прикрытия Хуан Гарсиа. Так, ну что, сябры, на этом тыдне мы что-то сегодня вообще, Ксюша, мы вообще с тобой какие-то, ну, жесткие маргиналы, потому что, смотри, вот почему мы Лукашенко не валим? Вот почему мы не говорим Лукашенко чмо, что он такой, что, Я ну, кажу, Лукашенко почему? чмо. Почему? Вот почему так? И люди будут думать, что мы... А я тебе сдам тебе отказ, потому что, что Лукашенко чмо, есть специально нанятые там у них блогеры, которые за гроши кажут, что им кажут казать. А мы же с тобой, ну, нам никто не платит, вот окромя моих, ну, окромя моих донатеров, и мы кажем то, что нас хвалюя. Пробач, я уже за тебе кажу, да? Ну, потому что так оно и есть. Конечно. І то, што ну, нам цікава. Вось. І звяртаем вашу увагу, сябры, на недапушчальнасць такіх паводзін людзей, якія ўзялі на сябе крыж прадстаўляць нас на міжнароднай без, дарэчы, без нашага согласия, без нашага дазволу. Яны просто, блин, нас представляют, хотя они нам нахер там не нужны. Вот какая получается история. Ось, как говорит Мацкевич, люблю повторять, добежали. Они добежали первыми, и поэтому, блядь, нас представляют. Я могу Гісторыя... дадаць наконт Лукашэнкі, чаму я яго не крытыкую, таму што я не кожны дзень кажу, што вада мокрая. Гэта для мяне базавая база. Я таму не магу вярнуцца ў Беларусь, таму што Лукашенко гэта чмо, гэта забойца, гэта крымінальнік і гэтак далей, і шмат нецэнзурных словаў, якія ў прямым эфіры не добра казаць. Вось, я ненавиджу Лукашенко, я ненавижу усіх, хто дачынен да гэтага рэжыма. Не Я нават расходись, ненавіджу... Ксюша. У нас же позитивная Так. программа. Ну, навошта ты уже разошлася? Не трэба. Вось, таму Но, мы размаўляем про Ціхановскую. У нас да. позитивная программа. Вось, Зараз мы... мне просто обидно наконт того, что мы зноў-такі, мы паспрабавалі нешта змяніць, але змянілі на тое самае. І калі гэтым людзям даць столькі грошай, колькі Лукашенко, даць столькі сілавога ресурсу, як у Лукашенко, яны зробяць тое самае, што Лукашенко. Вось таму я кажу пра Ціхановскую і Координацыйную раду і ўсіх іншых. Не таму, што яны самае большое зло, а гэта не асобныя людзі. Гэта тое, што мы будуем тую самую сістэму, з якой мы спрабавалі змагацца. Яна Але без ж нас, мы не можам яна без нас змагацца з пабудавана. такімі ж. Без нас, скажу, яна пабудавана. Карацей, я вывел на экран героя тыдня, которому приписали там уже нейкі там мега-тэрарыстычны акт. Дзяніс Дашкевич, гэта былы рэдактор Рогачев онлайн. Вот, он типа в каком-то чате приватном или же в переписке, ну, очень сказал плохие слова про детей Тихановских. Конечно, не нужно было этого говорить, безумовно, но кто-то это слил,
это стала вядома КДБ, і з гэтага паспрабавалі стварыць вось такую гісторыю. Што ты думаеш на гэты конт? Як Ну, гэта вы увогуле, наколькі я чула, то што гэта было ў прыватнай перапісцы з партызанкамі, з ботам іх, і якім чынам, ці гэта было з нейкім іншым, але гэта была прыватная перапіска, і я ведаю, што ён таксама размаўляў з партызанкамі, і вельмі цікава, хто мог зліць. Гэта першае пытанне, і хацелася бы нейкі каментар ад Дзяніса пачуць, кто злил. Я думаю, что по тем сообщениям можно определить однозначно, кто гэта злил КДБ, як гэта апынулася у Пратасевіча увогуле. Вось. Наконт яго словаў, яны ужасныя, яны жудасныя, так казаць не трэба, дзяцей не трэба трогаць ніколі. Я лічу, што вось бацькоў гэта яшчэ не такое, але вось дзяцей увогуле не трэба чапаць, асабліва непаўнагадовых, вось, і бацькоў не трэба, але ж вось дзяцей гэта святое. Але ж я разумею, што чалавека мы не ведаем, які стан. Калі яму гразіць дэпартацыя ў Беларусь, можа ў яго стан псіхічны нейкі нездаровы. Таму гэта, нават калі ён казаў нешта, гэта толькі словы. Калі не было ніякай падрыхтоўкі да вось таго, што ён кажа, жудасныя словы, я падкрэслю, то навошта яму увогуле, навошта казаць спецслужбоўцам, што ён нейкую пагрозу існаванню, не ведаю, Ціхановскай несе ў Польшчы. У прыватнай беседе я могу сказать то самое. Так, я згодны з табой, што калі гэта было ў нейкім прываце, у чаце, камусьці напісаў, і потым гэта паказалі, гэта мае вялікую розніцу, калі ты гэта сказаў публічна. Вось, я, напрыклад, таксама лічу, што з гэтага рабіць, для рэжыма гэта як бы чотка, нармальная нагода, но тут же пытанне, хто зліў. І там яшчэ Судаленко падліў масла ў агонь, начаў пісаць, што Дашкевіч там недзе там ён падазрае там яго, што ён супрацоўнічае з КДБ, доказаў няма, але ён там паказваў нейкія судовыя паседжанні, дзе яны прымалі удзел. Вось, такое сабе. Яшчэ цікава, чаму Пратасевіч і рэжым абіляюць, точнее, не абіляюць, а ачарняюць гэтага чалавека і абараняюць Ціхановскую з дзецьмі. Вось гэта цікава. Не ведаю. Давай паглядзім зараз фрагмент з Белсата, я тут падрыхтаваў. Давай глянем. Ён не длінны. Давай. Вы вот як былы вайсковец і міліцыянт. Як вы ацэньваеце гэтую гісторыю, дзе апазіцыйны актывіст в нейкім чаце напісаў праваабаронцу, што мне зрабіць, каб звярнулі ўвагу на мае праблемы? Можа, мне трэба грохнуць дзяцей Ціхановскай? Гэта інфармацыя выходзіць кудысьці затрапляе ў Беларусь да Пратасевіча, і гэту гісторыю раздзімаюць як нейкі ледзь не тэракт. Вот ваша ацэнка гэтай гісторыі. Навошта гэта робіцца? Вообще хочется, когда смотришь на эту ситуацию с этим якобы терактом, знаете, хочется сказать словами Швондера. Это какой-то позор. Смотри, я единственное гэта таму сюды вставил, то есть мы это уже с тобой обмерковали, просто каб показать подвоенные стандарты, да, то бок калі гэта робіць прапаганда Лукашэнкі, размывает гісторыю, да, это плохо. То бок, да, гэта, как это, позор. А калі той же Белсат, да, как они пушили на вину, что там контентом мусорки кинули в латушку. Это ж вообще какой-то гомон. Сябры. И калі вы себе там хотите выдать себе журналистов, як той Пелеса, ён піша, я журналист, Сяржук, какой ты журналист?
Вось гэтыя все праграмы, і сядзіць 3 дарослых лба, Козлов, это Зміцер, этот Міцкевіч, этот тамада з Новай Беларусі, да, і вось яны абмяркоўваюць, ну, па сутнасці, херню, ну, на мой погляд. Может, я чагосьці не разумею, сур'ёзнымі тварамі. Узгадвайце, як вы сябе паводзіце. І вы павінны паказваць прыклад беларускай прапагандзе. Ну, а вы знак раўно, тое самае, што Лукашенко, што вашы СМІ, тое самае. Ксюш, пераходзім да твайго любімага пытання. Рэзалюцыя Коордынацыйнай рады прынялі яны. Давай, твоя любімая тэма, ты там кібіцуеш за німі. Ну, як яны па Венесуэле 3 гады прымалі нейкае, как это называется, заявление, в общем. Так яны прынялі нейкую заяву аб тым, што рэзалюцыю, прабачце, рэзалюцыю пра круглы стол. Але ж мне падаецца, што пра круглы стол трэба размаўляць некалькімі бакамі, а не сам-насам неяк. Яны што, люстэрка паставяць насупраць сябе? Я не разумею. А яшчэ цікава тое, што мы ў 21 годзе у боце «Голос» усе голосовали наконт того, хотим ли мы з Лукашенко пайсці на перамовы. А зараз атрымоўваецца, мы по кругу пайшлі тыя самыя рэзалюцыі прымаць, тое, што было 5 год таму. Што гэта? Ксюша, а смотри, а может ли вось так быть, что калі мы будем уделять увагу тому, что, как я думаю, да, что калі у нас столькі шмат агентаў, і што, можа, зараз прыйшоў той час, што яны праз людзей, праз нашых, я не знаю, там, Мацкевіча, хто там это, Рыжанкова, я не ведаю хто, да, которые уже маюць уваход у ПАРЭ, маюць уваходы у еўракабінеты, каб праз іх рэжым ім даў зараз каманду, ну ўсё, сябры, давайте працуем вось па гэтай схеме. Вось, і яны пачалі, завялі вось гэтую песенку. Як ты думаеш, мае моя думка, ну, нейкі грунт пад сабой ці не? Максим, потому что так, у іх ёсць нейкі скрыл. Калі нешта адбываецца, то трэба неяк гэта замаскіраваць. Можам. Ну, потому что я хочу вам, сябры, яшчэ раз усім нагадаць, хто нас будет глядзець у будучыні, когда уже мы там, нас уже не будзе, мы памрэм, да, што вось такі былі падзеі, што гэтых людзей 60 чалавек, которые прынялі рэзалюцыю, якая ні да чаго не абавязвае, потому что, ну, ні лукашыстаў, ні іх, яны проста пыжацца і для гонараў робяць выгляд, што яны працуюць. Яны імітатары палітычнай дзейнасці за гранты. Гэта трэба всегда трымаць у галаве. Ім Беларусь да аднаго месца. Ім галоўнае праіснаваць за мяжой у гэтым цяжкім выпрабаванні, атрымоўваць грошы, каб не працаваць. Вось. І яшчэ... Я не маю нічога супраць, каб атрымоўваеце грошы, нават каб не працаваць, окей, але ж гэта павінна быць не для дэмакратыі Беларусі, не для людзей, якія пакутваюць. Вось гэтыя грошы будуць Васе Пукіну, Свецехановскай персанальна, але не беларускаму народу, тады я не супраць. Пускай. Не, персанальна, но тады яны ж імкнуцца, прадстаўляюць беларускі народ і кажуць за беларусаў, у гэтым ёсць вялікая праблема. Калі гэта тычыцца беларусаў, а я беларуска, таму я і спрашиваю з іх. І яны цудоўна ведаюць, што з гэтымі прадзісветамі Лукашенко размаўляць не будзе. Не потому, што ён круты, потому што вы просто мней ніж зеро. З вами ніхто не будзе размаўляць. Ну, апроч 2000 чалавек яны прадстаўляюць. Апроч тых, хто дае вам грошы для уласнага абагачэння, каб на вас нешта імець, да? Вось. Ну што, Ксю, я думаю, што нам трэба закругляцца, а магчыма і не. Ты чамусьці цябе вельмі ўразіла навіна пра уражэнку Менска не ўзялі на дыпламатычную службу ў Германіі, бо ў яе застаўся бацька. Гэта не ўразіла, гэта пацвердзіла маю кропку гледжання. Калі я заўсёды кажу, што трэба мець справы толькі з тымі людзьмі, якія
борюцца з рэжымам, але не маюць ніякіх крокаў, нейкіх кропак, на якія можна давіць у Беларусі. І вось нямецкая дзяржава кажа, што калі у дзяўчыны ёсць бацькі ў Беларусі, то яна не вельмі добры будзе сотруднік для іх Ну, понятно, дыпламатычнай дипведомства. службы. Так, яна не можа працаваць у ведомстве, таму што на яе могуць давіць, і гэта зразумела. Але ж чамусьці у кожнага, каго не вазьмі нашага борцуна, будзе заўсёды нехта ў Беларусі. Яны будуць плакацца, як Яўген Казарцаў, што чаму ж ты сказала, што у мяне ж бацькі ў Беларусі, чаму ж ты сказала, што я галоўны рэдактор. Але ж калі ў цябе бацькі ў Беларусі, ну не становіся ты галоўным рэдактарам. Ну, сядзі ты, працуй на іншай працы, я не ведаю. Да, конечно. То бок, а то ведаеш, типа, мне там в комментариях пишут, что на мінулым там меня не пустили, значит, на конференцию, тому что я на папярэднім мерапрыемстве что-то там втихаря записывал. Слухайте, сябры, гэта просто смешно. Вы, калі прымаеце ўдзел у такіх мерапрыемствах, павінны ведаць, что Петрухин, которому забороняли там что-то записывать и что-то хотел звук записать типа, да, я это выключил, да, но вас всех, кто туда ходит, вас всех знают, потому что там эти Лебедьки, Губаревичи и любой человек, одев очки с видеокамерой, да вообще, да там просто вас всех снимать вообще делать нефиг. И поэтому не нужно в мир цифровых, таких цифровых технологий говорить, что типа там Петрухин мог по голосу записать. Да не смешите. Вы все Это переписаны. ўвогуле смешна, потому что можно диктофон уключить и здымаць Да, никто не да, заўважыць. конечно. І сябры, апошняя как бы навіна таксама вельмі красамоўная, которую мы хочам абмеркаваць. Гэта на гэтым тыдні наша элект Светлана Элект, значит, ходила, значит, навстречу с Кулешай, да, с Бабам Даволі, с ассоциацией. И мне гэта нагадала чамусьці лукашенковское паседжанне. Вось поглядите, какие мрачные лица, видно быть в беде. Да, я видел аквариум. Вот. І вось так думаешь, а чаму туды пайшла Светлана Ціхановская? Навошта? Пачаму туды не пайшла Зазулінская, якая з'яўляецца, значит, этим, типа министром там ихним, да, по справам. Вот. Подождите, а я, Я не наверное... разумею ўвогуле, а дзе, калі гэта было неяк пра палітвязняў, а дзе Інна Шырокая, дзе Максимчик Зміцер? Ну да, непонятно. Сейчас я еще, подожди, подбавлю я, наверное, фоточку очень важную. Я почему-то ее не вставил, сори. И адказ вельмі просты, паважаныя сябры. Адказ вельмі просты, тому что, як піша радио «Свобода», им ассоциация «Доволи», где рулит бывший БРСМовец Олег Кулеша, у которого... Не он БРСМ, господи. Да, нет, у него еще в Пружанах работают родственники в следственных органах. Он, блядь, нормально никого, он, значит, он никого на этих конференциях не списывает, а Петрухин списывает. И вот Светлана, как и Лукашенко, да, в этом парке технологий, она почуяла грант, вось, и приехала туды, тому что яна хорошая маці. Як яна писала в интервью, казала, что яна деткам своих домашние заданні правярае, клапаціцца аб іх. Вось, і, канешне, там, дзе падаюць нейкія гранцікі, яна туды прылятае і размаўляе пра праблемы, блядь, палітзняволеных. Так подождите, так 6 лет прошло. Праблемы яны не появіліся учора, да, і праблемы яны вядомыя. Ваша сістэма агентуры не зрабіла
самае галоўнае, таму што не было мэтай зрабіць празрыстай, панятнай сістэму дапамогі палізняволеным. Я уже там, прабачце мяне, ваяры, пенсіянеры, іншыя ўразлівыя групы, мы зараз кажам пра это ўсім трэба, да? Ну, нічога не зрабілі. Ничего. А замест того, что, значит, лечение одобряют, начинают лечить, заканчивают. Инвалидам, Кравчуку, блядь, отказывают в лечении. И она ходит, блядь, она про проблемы спрашивает. Кравчуку, Александру наберите и спросите у него: чувак, как твой тазобедренный сустав, бля? Как твоя нога? Как ты ходишь, дружище? А что она пошла там, где грант получили, туда пошла наша уважаемая элект-президентка. И вы ведаете, я вам сейчас покажу на самом деле, да, что Какой это, ее какой волнуют... это по счету фонд? Я уже сбилась просто. Я не могу. Нет, ну ладно, это не важно. Важно, важно, кто его возглавляет. Это важно на самом деле, да? Что потом он говорит, Петрухин ходит, блядь, снимает, сдает людей Петрухин. Ну, блин, ну, ребята, смешные вы. Не хрен ходить. Не хрен быть журналистом, когда ты не пишешь свое имя. Ну, и не знают, кто это пишет, и используют вас в травле других людей. Того же Тихановского, да? Вот. И, сябры, вот, проблемы друзей Тихановских. Помните Хорошина, да? Вот Светланы сябры. Белорус переезжает на Мадейру, чтобы открыть там 3 ресторана и цветочный магазин. Помните Сахатчика? А окружение Тихановской? Совсем ли бедный чувак? Помните Закревскую, которая гроши? Помните Мельникову? Вот, это ее оточение. И Светлану полизневоленные волнует только как крыница просить денег. Они только просят деньги, это их работа, и они никакой отказности не хотят на себя брать. Деньги, деньги, деньги. Ну вот, в общем-то, и, наверное, все, что, Ксюша, лично я хотел сегодня сказать нашим дорогим, уважаемым подписчикам, Глядачам. гледашам. Мы на гэтым будзем развітвацца, і я хачу яшчэ всіх сяброў падпісантаў, усіх паблагадарыць за тое, што яны з намі, за тое, што яны актыўнічаюць у чатах, то, што яны даюць якія, ну, данаты. Скажу вам, что на поездку в Варшаву, значит, мне пералічылі грошы на билеты. Вось, может быть, хто-нибудь прыюціт мяне, вось, бо мне яшчэ тады, калі не, тады мне трэба будзе ісці на хостел. Я буду не один, я буду с человеком, мы едем ну, на машине, то бок, поправней сказать, что на бензин нам дали, мы поедем на машине с Рослава. Так что, калі ёсць у вас жаданне падтрымаць журналістыку, то, калі ласка, я там кинул ну, на каву, вось, на чырвоным квадраце. Ксюша, ну что, давай тады развітвайся, я яшчэ кое-што скажу на апошняе і развітаемся. Конечно, дзякую всем, хто глядзеў. І спрабуйце размышляць самі, думайце самі і поддерживайте своих близких. Вось. І лайкайте гэты відос і расширвайце. Да, Вось. подписывайтесь На на гэтым каналы Ксюши Плешковой, і по ссылке ёсць у апісанні. Ксюша, дзякуй табе за эфир. Да пабачэння. Ну, спадзяюся, што на наступную суботу мы с тобой сустрэнемся. Да пабачэння. Сябры, завтра пабачэння. эфира не будет. Меня там люди просили, чтобы я Дениса Суркова запросил на эфир. Я с ним сконтактовался, и он запросил меня к себе домой, то я поеду до яго у гости. Вось, глядзіце, якая машина. Вось гэты чорт. Я на ём сегодня распачаў заняття в автошколе. Значит, скажу вам, что для того, чтобы я получил категорию С и С плюс Е, фундация в Вильне заплатила 12 тысяч злотых. Это с допуском к дороге. Сябры,
подходите в эту фундацию. Школа как бы хорошая. Понятно, что если бы у меня не было средств, я бы не учился. Я не знаю, я вряд ли буду этим софрансафиком. Ну, ничего заказывать нельзя, но то, что мне уже поступили пропановы на працу, на С, ось, я там, ну, хорошие там наставники в этой академии язды. Там, кстати, скажу вам еще, сябры, может быть, вам важно будет. В этой фундации, она вильнюсская, они дают, как бы финансируют, правильно сказать. Яны не дают гроши. Яны финансируют профессиональные навыки. То бок вы можете пойти учиться ну, например, на карщика, там какие-то языковые курсы, на экскаваторщик. Вот. Но самое дорогое это вот эти вот на право язды автобус, троллейбус, остальные, ну, там дешевле стоят. Но там было такое, что 10 тысяч евро на одного политзаключенного. Вот. Я не знаю таких счастливцев, кто там получил вот это. Откликнитесь, потому что мне насамрэч цікава. Я этот фонд, ну, не то, что там, как это правильно сказать, я им писал, писал, вы сказали, я видел рекламу, давайте. Вот, и мне это большая сумма, но все равно не та, что как бы вся. Это 3000 евро. То есть, получается, у меня типа в запасе, но я старый, я скоро умру, да, у меня еще в запасе типа есть 7. Плюс там категория D. Вот, помните про эту возможность, кто вернулся с тюрем, ну, настаивайте, ищите. Если вам нужно, пишите мне в приват. Мой этот телеграм-канал есть в описании. Я вам дам координаты этого фонда. Вот, и пишите туда. Если ваш кейс совпадает, сябры, вы поймите, это деньги не фонда, это деньги не Дымсил. Это деньги, которые Европа выделяет на помощь белорусам, которые отсидели в тюряге. Это ваши деньги. Вот. И поэтому те, кто их распределяет, вы должны к ним, я так думаю, обращаться сами, они вам это не дадут. Вот. И если вам нужна будет информационная поддержка, обращайтесь, будем разом гэта рабіць. Потому что выжить, и, ну, молодым проще, но все равно получить такую профессию, я считаю, это очень круто. В Польше есть спрос на водителей, жалко, что я старый. И я не потяну, это очень большая машина, очень большая, очень тяжело ее управлять, но цешку я потяну. Категорию С, 5 более 5 тонн я потяну точно, и я скоро поеду по миру, если у меня не кончится паспорт. Сябры, ну, в принципе, так, так, что, блин, Люцифер, ну ты как-то пишешь, ты, конечно, ты классный чел, но блин, так, тут какие-то пошли ссоры. Ладно, друзья, не ссорьтесь, для праздника светлого стройтесь. Еще раз, сейчас вам перед сном, перед расставанием дам вам, короче, рецепт йогурта, который я сам делаю, смотрите. Еще можно зарубить, ну, нормального йогурта. Берете варежку, вот у меня осталось, вот тут 8 скрижинки сырные. Ну, я с косточками, там что сегодня. Я с бургер, я ж не могу этой косточки в околок возить. Вот, скидаешь на хлеб, берешь, так, ширик, Вера, йогурт готовый. Здоровое харчевание, здоровое, полноватостное життя.